Девятигадовый Павел Шурпо шосты год змагаецца з цяжкай хваробай, эпілепсіяй і факальна-картыкальнай дысплазіяй галаўнога мозгу. Хлопчык перажыў дзве складаныя аперацыі і ў хуткім часе чакаецца трэцяя. Каб сабраць сродкі на лячэнне і рэабілітацыю, мясцовы валанцёрскі атрад «Клопат» абышоў буйныя прадпрыемствы горада. Перад пачаткам канцэрту ў фае разгарнуўся дабрачынны кірмаш. Ліцэісты частавалі гасцей домашняй выпечкай, якую рыхтавалі разам з мамамі і бабулямі. Такія дабрачынныя канцэрты ліцэй праводзіць штогод у гонар дня валанцёра. Задзейнічаны ў падрыхтоўцы ўсе 120 ліцэістаў. Сабраныя сродкі накіроўваюцца на дапамогу маленькім рачычанам і падтрымку сацыяльных устаноў раёна. Песня пад назвай «Мы іншыя» – нумар, які крануў усіх да слёз. Ліцэісты выканалі яго разам з навучэнцамі дома-інтэрната для дзяцей-інвалідаў з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Нават маленькі ўклад у агульную справу мае значэнне. Яе важнасць разумеюць і самыя юныя ўдзельнікі. У выніку дзве важныя сумы. Амаль 5000 рублёў будуць накіраваны на лячэнне і дапамогу ў рэабілітацыі Паўла. І грошы, выручаныя на кірмашы ад продажу квіткоў, перададуць у Рэшыцкі сацыяльна-педагагічны цэнтр, аддзяленне для пажылых людзей і аддзяленне для нованароджаных. Унесці свой уклад у добрую справу можа кожны жадаючы. Рэквізіты для папаўнення рахунку Паўла Шурпо у вас на экране. Сродкі будуць пералічаны на разліковы рахунак сям'і, бо дабро, зробленае разам, памнажаецца.